Апроч рубрыкі пра свае падарожжа, Саша стварае і блог на сайце Белсату, сачыце і за ім. А мы пільна сочым за допісамі на фэйсбук-старонцы нашага госця і сябра навукоўца Сяргея Бесараба. Добры раніц, Сяргей, і даведаемся пра шмат чаго цікавага і карыснага. Шмат чаго, і тэмы-то такія, што размаўляць і размаўляць бясконца можна. Але самае галоўнае, Сергей, вы на тыдні пісалі пра нядаўняе даследаванне, якое выявіла, што паразіт таксаплазма можа разбураць не толькі нервовую сістэму цяжарных жанчынаў, але і гэта стала адкрыццём, якое вы падкрэслілі, можа быць прычынаю мужчынскай бясплоднасці. Коратка нагадаем, што таксаплазмоз – гэта паразітарная інфекцыя, якая шкодзіць нервовай сістэме, органам зроку, сэрцу, печані, селязёнцы. Раней лічылася, што інфекцыя асабліва небяспечная для цяжарных жанчын, але таксама для асобаў з аслабленым імунітэтам. А цяпер і мужчыны ў групе рызыку. Як, так і чаму раней гэта не даследавалася? Ну, па-першае, удакладню трошкі вас, Кацярына. Таксаплазма знішчае нервовую сістэму плода. Для цяжарных жанчын... Які развіваецца. Так, яна, умоўна кажучы, дзейнічае, ну, як бы і на мужчын, і на жанчын, яна дзейнічае, сімптомы дае нейкія падобныя на грып, напрыклад. Калі жанчына не цяжарная. Калі жанчына цяжарная, у залежнасці ад трыместра, там могуць быць вельмі жахлівыя наступствы. Ну, вот як я і сказаў, яна знішчае нервовую сістэму плода. Гэта такі унікальны паразіт, які можа пранікаць праз гематаэнцэфалічны бар'ер. Гэта вельмі, дарэчы, каб вы разумелі, вельмі рэдкая рэч, і асабліва для паразіта, не для віруса, там, напрыклад, такога-то. Вот. І яна накіравана, гэта такі унікальны прыродны софт-работік, умоўна кажучы. Софт хто? Ну, мяккі робот. Ага, ас. Да? Мікраробот. Я на яго гляджу як на матэрыялазнаўца, то бок не як паразітолог, а як менавіта матэрыялазнаўца. Гэта унікальнае стварэнне прыроды, якое можа пранікаць, па-першае, праз гематаэнцэфалічны бар'ер, па-другое, як бы яно можа праязджаць на імунных клетках чалавека, унутр плацэнты, унутр мозг, і па-трэцяе, яно ведае у галаўным мозгу месцы, дзе найбольш тканкі найбольш насычаныя дапамінам. Яно пранікае туды. У яго спецыяльныя такія ёсць датчыкі, якія дазваляюць яму находзіць тыя вобласці галаўнога мозга, дзе найбольш дапаміна. І у дарослага чалавека зразумела, яно як бы ўдзейнічае на яго паводзіны, а ў дзіцяці яно як бы проста знішчае. Яно знішчае гэту. У дзіцяці як бы вельмі слаба развітая свая імунная сістэма. І таксаплазма туды пранікае, і запаленчым працэсам яна проста знішчае мозг. І в залежнасці ад таго, які трыместр цяжарнасці, могуць быць наступствы, ну, проста ад выкідашаў да вельмі такіх нейкіх доўгатэрміновых неўралагічных і, в прынцыпе, хранічных захворванняў. Адкуль? Ой, шмат пытанняў. Ёсць пытанне. То бок, калі раней жанчына толькі здавала гэты аналіз на таксаплазмоз, то цяпер і мужчына павінны, калі яны плануюць сям'ю, так? Ну так, тут цікава тое, што з-за таго, што таксаплазма вядома прыкладна 100 год, наступствы таксама вядомы, ўжо зараз і малекулярныя механізмы таго, як гэта працуе, вывучаны. І все ведаюць, што, вось як я сказаў, жахлівыя наступствы для плода, таму жанчын правяраюць амаль усіх. На гэта як бы. І гэта засланяла агулам пытанне мужчынскай фертыльнасці. Ніхто як бы мужчынская фертыльнасць, конечно, разглядаецца, калі у пары няма дзяцей, але ніхто не разглядаў ніколі паразітарную прыроду. Таму што не думаў, што так можна было, як у том анекдоце. І вось зараз менавіта навукоўцы, яны вельмі выпадкова, як яны самі кажуць, выпадкова там пакінулі гэтыя свае зразкі і убачылі, што таксаплазма, яна проста перакусвае сперматазоіды, умоўна кажучы, гэты паразіт. Ён проста іх знішчае. Ён адкусвае галоўкі, ён перакусвае папалам гэтыя клеткі. Яны пачалі высвятляць і ўбачылі, што чым даўжэй яна як бы кантактуе з гэтымі клеткамі палавымі мужчынскімі, тым большую колькасць яна іх знішчае. То бок, калі, в прынцыпе, мужчынам патрэбна правярацца, калі я адразу як бы да канкрэтыкі, калі пара не можа зацяжарнець, і незразумела, лекары, ну, шмат такіх выпадкаў, калі лекары кажуць, мы не ведаем чаму. У вас павінны быць дзеці, але чамусьці гэта не атрымоўваецца. У першую чаргу патрэбна правяраць на таксаплазму.
Ну, А таксаплазма. адкуль пранікае ў чалавека? Куды хадзіць, куды не хадзіць, чаго не Ну, я ўжываць, чула, што што не каты, рабіць? каты галоўнае, што пераносіць гэты як Таксаплазма. цеплмоз. Таксаплазма. Так. Ну, дарэчы, тое, што стыгматызацыя катоў, гэта, я б сказаў, такое массавае прымхі, массавы забабон. На самой справе, як бы, каты, конечно, важлівыя, таму што толькі ўнутры кішэчніка катоў таксаплазма можа абменьвацца генетычнай інфармацыяй і як бы фармаваць такія вось ooцысты. То бок гэта асноўная крыніца заражэння, толькі ўнутры катоў, як бы. Але уся статыстыка нам кажа, што 70-80% заражэння таксаплазмозам ідзе праз сырое і праз паўсырое мяса. То бок тартары, стейкі непражараныя. Карпаччо, Так. тартар. Так. І вось гэта такі вельмі дзікунскі, ізноў жа, традыцыя ў беларускіх шмат такіх, асабліва ў вёсках, дзе вось калі забівалі кабана, адразу спрабавалі сырое мяса. Сырое мяса, так. Абсалютна дзікунская традыцыя, і ну, яна там дае 100% амаль верагоднасць заразіцца таксаплазмай. Так што коцікі тут яны, як бы, конечно, удзельнічаюць у гэтай сістэме, але дакладна не з'яўляюцца, ну, прыкладна, скажем так, пераскочу, з усіх катоў хатніх прыкладна 1-2% заражаны таксаплазмозам і могуць генераваць вось гэтыя ацысты. А трэба адносіць жывёліну куды-небудзь, каб прачэкаць лабараторыю? Стейк адносіць трэба, каб прачэкаць. Тартар. Шчыра кажучы, я не ведаю, вот дакладна скажу, я не ведаю, ці праводзіць такую экспертызу паразітарную. Гэта патрэбна мікраскапію, гэта патрэбна фекаліі жывёлы несці на мікраскапію і правяраць, ёсць там гэтыя вось таксаплазмы. Ці робіцца такое, мне складана сказаць, ну, але хутчэй за ўсё робіцца ў Еўропе, дакладна. Каб зрабіць, ну, зразумела, каб зрабіць выснову, адкуль гэта? Вось мой кацейка, паглядзіце, што там. Ну, каб зрабіць выснову, павінны быць нейкія сімптомы, а гэта ж незаўважна, гадамі можа амаль чакаць. заўсёды, і ў людзей, дарэчы, і ў катоў, там 90% бессімптомна працякае. То бок гэта толькі... То бок, калі зрабіў аналіз, зрабіла, хутчэй, жанчына аналіз, тады мы разумеем, што таксаплазмоз. Так, глядзяць па антытелам, па так званая серапаражонасць. Есть такая штука. Гэта паказчык, які паказвае наяўнасць антителаў на паразіта ці на нейкае захворванне, як бы, і з гэтага вылічваецца колькасць людзей, якая ім перахварэла. Ось, таму тут толькі калі вот, у выпадку мужчын немагчыма мець дзяцей, фертыльнасць чамусьці знізілася, ці калі ваш коцік, напрыклад, схапіў нейкую мыш на вуліцы, ці кавалак сырога мяса, птушку, мыш, таксаплазму прамежкавыя гаспадары ў таксаплазмы, гэта велізарны спектр жывёл, птушак, людзей, там як бы ўсё. Мышы гэта лічыцца асноўныя, але могуць пераносіць амаль усе. А вось калі ён спіць гэты таксаплазмоз у чалавеке ўжо, і чалавек не нараджае зараз, жанчына не нараджае дзяцей, тады нічога не трэба рабіць, то есть лекаваць гэта не трэба. Ці, як ведаеце, раней было як паразітаў, паганяць паразітаў, мабыць, гэтага тоже неяк паганяць трэба. Тут я нездарма сказаў, што гэта унікальная такая работатэхнічная прылада прыроды, яе немагчыма знішчыць. З кропкі гледжання матэрыялазнаўства таксаплазмоз гэта унікальна от ацысты, якія фармуюцца ў тканках чалавека і захоўваюцца на ўсё жыццё. Гэта унікальная рэч. Умоўна кажучы, лічыце, што у вас у тканках полікарбанатныя шарыкі. То бок ooцыста гэта яе трываласць 2 гігапаскаля. Гэта як полікарбанатны шарык. Ён не баіцца ні кіслот, ні шчалачэй, як бы. Яго вельмі складана, ён не разбураецца ферментамі. Гэта унікальная такая рэч, яе вытравіць таксаплазма з вамі назаўсёды. Гэта патрэбна разумець. Зараз няма тэхналогій медыцынскіх, ну, ёсць, конечно, распрацоўкі, якія б знішчалі цысты ў тканках чалавека. Яны там хаваюцца і не бачны, пакуль у вас нармалёвы імунітэт. Як толькі вы, напрыклад, зацяжарнелі, імунітэт знізіўся, ці захварэлі, імунітэт знізіўся, таксаплазма вылазіць наверх і пачынае разбураць запаленчым працэсам ці мозг, там, ці іншыя ткані, дзе яна схавана. То бок гэта унікальная рэч. Дарэчы, я вось адна такая заўвага невялікая пра эксперыментальныя метады лячэння. Адзін з цікавых метадаў лячэння эксперыментальных гэта апрацоўка ooцыст хіціназамі. То бок ацыста, вось гэта таксаплазма, яна пакрыта абалонкай як хіцін насякомых, як у жукоў надкрыллі вось гэтыя, да?
хітіназы гэта ферменты, якія разбураюць гэтыя хітін, і у чалавека хітіназы не прадукуюцца. То бок, але калі чалавек ёсць ці насякомых, напрыклад, сверчкоў, як кітайцы, ці нейкія ракападобныя, там марскія... Дзе ёсць хітін. Да, хітіназы пачынаюць экспрэсавацца, то бок чалавек чым больш есть, тым яго мацней яны выпрацоўваюцца. І моўна кажучы, калі вось трапляе такое мяса сырое з таксаплазмай, у вас ужо ёсць хітіназы, яны іх знішчаюць. То Вось бок такі невялікі мы лайфхак. рабілі ўсё добра, дзе гэта было, у Манголіі ці ў Перу, калі мы з'ядалі альпачы стейк, а пасля гэтага сверчкоў. Памятаеш? Сверчку Всё патрэбна, да, каб хітіназы пачалі экспрэсавацца, у вас арганізм пачаў Не даглядзелі. а потым ужо як бы сыры стейк есть. Ой, гэта мне нагадвае нейкі фільм «Чужыя». Жахаў. Але гэта моя Рыдлі гіпотэза. Скотта. А дзе жыве гэта? А дзе жывеш ты? Таксаплазма, яна лакалізуецца у сэрцы, у галаўным мозгу, ну часцей у галаўным мозгу, таму што яна, як бы, яе мэта распаўсюд, а яна, нельга сказаць, зразумела, гэта як бы абсолютно безмозглая такая рэч, але яна неяк так робіць, накіроўвае чалавека на максімальны распаўсюд. Вы нават чулі, напэўна, пра тое, што чалавек, заражаны таксаплазмай, ён больш прывабны. То бок яна у тых зонах галаўнога мозга, у якіх лакалізуецца, яна як бы робіць так, яна змяняе чалавека метабалізм. Чалавек больш стройны, чалавек больш прывабны, змяняецца яго сіметрыя цела, твару. Нет. Нічога не казала. Так, што яшчэ? Вот, і то бок таксаплазма працуе так, каб чалавек меў максімальную колькасць сексуальных партнёраў. Максімальна распаўсюджваў яе. Патрэбны, вось гэты перапынак паміж намі патрэбны. Гэта зомбі-вірусаў. Так. У мяне пытанне яшчэ, а вось гэта ва Францыі, гэты такі досвед і тое, што яны зразумелі, што з сырога мяса, што зрабілі, каб не распаўсюджваць? Напісалі не стейкам, не тартарам, карпаччо, ніколі больш не есці, ці як? Яны, ну вось у Францыі менавіта інфармаванне пра рызыкі таксаплазмоза, пра важлівасць санітарных нормаў на бойнях, вось гэтых, дзе жывёлы як бы забіваюць, у рэстарацыях. Яна знізіла ў 2 разы, там, як бы, амаль, з 80% заражэння да 40%, але гэта з папраўкай на змену кагорт, пра то, што як бы пакаленні змяняюцца людзей, заражаныя, напрыклад, знікаюць людзі, паміраюць, яшчэ каранавірус прыйшоў. Вось, а маладыя нараджаюцца, яны як бы і не заражаюцца ўжо. Вось, але факт застаецца фактам, то бок з 80% насельніцтва амаль усё да 40%. Просто інфармаванне пра тое, што не ешце сырое мяса, як бы смажце гэта мяса ці варыце, як бы. З жывёламі, з катамі, як бы не рабіце так, каб латок з напаўняльнікам быў мокры, бо ооцысты, вось гэтая таксаплазма, кот выдзяляе іх у такім, умоўна кажучы, з фекаліямі ў такім выглядзе, што яны не могуць распаўсюджвацца. Ім патрэбна вільготнасць і тэмпература прыкладна 1-2 дня. Тады яны ўжо пачынаюць распаўсюджвацца праз рукі, напрыклад, там, гаспадара. Прыбіраць адразу. Так, адразу прыбіраць. За катамі прыбіраць адразу. Ці апрацоўваць ці альдэгідам нейкім, то бок это типа фармаліна ці глутаравага альдэгіда, нейкія вось такія рэчывы, якія хтосьці можа памятаць з часоў каронавіруса былі для дэскоўрыка. Так. Як бы, да? Ці шчолачнымі агентамі, кратом. Сродак крот для прачысткі труб, можна развесці яго і апрацоўваць кашачы латок. Толькі 2 гэтыя рэчывы знішчаюць таксаплазму ацысты. Больш нічога не працуе. Ні хлорка, ні перакіс, ні мыла там якое-небудзь. Дзякуй, Сергей. Не ведаю, як нашы гледачы, якія смажылі нешта там, нейкія шкваркі з блінцамі, зараз, як яны гэта перажылі, але гэта вельмі трэба ведаць, бо вы бачыце, што гэта ўплывае і на вашых будучых дзетак, і на вашу сям'ю, і на вашых катоў, і на міфы пра іх. Таму, калі ласка, рабіце вось ўсё тое, што кажуць сапраўдныя навукоўцы. Гэта быў навуковец Сергей Бесараб, паведаміў нам пра шакавальнае адкрыццё навукоўца, пра тое, адкуль гэты таксаплазмоз бярэцца, як з ім, ну як, я не ведаю, весці барацьбу, змагацца і што рабіць. І каб трошкі супакоіцца пасля гэтага, зноў звернемся да майстра мовы, які гаворыць па-беларуску, нібы спявае. Віктар, калі ласачка.